Давайце будзем гаварыць не з прэсы, а ўзважваць цішыню за кожным словам, каб лепш да нас даходзіў іхны сэнс, аддаючыся рэхам у галовах. Давайце будзем гаварыць не з прэсы. Давайце крок часцей перапыняць і на навакольны свет расплюшчваць вочы, каб больш не давялося шыбаваць той самай памылковай сцежкай двойчы. Давайце крок часцей перапыняць. Давайце часам проста памаўчым. Мы надта любім собскія прамовы. За імі, не пачутыя нікім, сяброў найлепшых застаюцца словы. Давайце часам проста памаўчым і угледзім у насталай цішыні, як паміж намі вырасла адлегласць. Мы думалі, што імчалі на кані, а самі ўмелі толькі ў коле бегаць, хоць думалі, што імчалі на кані. Як верылі ў набліжанасць дзівос, сябе лічылі лепшымі за многіх. Чакалі, нешта здарыцца вось-вось і зменяцца жыццёвыя дарогі, і ў нам патрэбны бок паверне лёс. Ды часу засталося ўжо нямнога, мы ўслед яму разгублена глядзім, а з намі не здараецца нічога, магчыма, і не здарыцца зусім, а мабыць, і не здарыцца зусім. Давайце будзем гаварыць не з прэсы, а ўзважваць цішыню за кожным словам, каб лепш да нас даходзіў іхні сэнс, аддаючыся рэхам у галовах. Давайце будзем гаварыць не з прэсы.